упевненность, циратованне, дзён будучых выпрабаванне. Вось там, на тым баку святла, на нас глядзіць праз акіян, высакароднасць, міг удачы. Невідавочнае пабачыць заўжды непрадказальны дар, што там, на тым баку святла, сапраўдныя музыкі вытокі, усё, аб чым маўчаць прарокі, вось там, на тым баку святла, параз і перамог выток. Можливо, там панує тиша, что с легкостью неизменной пиша тобой написанный родок.